У эфіры «Аб'ектыў», дзе навіны нядзелі па-беларуску і без цэнзуры. Пікеты, якія не падабаюцца ўладам. Не министром коммунистов, за отставку министра эдукации Карпенко. Я не против общесоюзной державы, но чтобы Путин был, нет, наверное. Путин наш ці не наш президент? Уже Путин президент. А что, не президент он у нас? Или вы считаете, у нас что-то решается тут? А если у нас будет единое государство, будете учить белорусский язык? Нет, конечно. А почему? Потому что пускай русские учат. Хто прыйшоў на курсы беларускай мовы ў Москве? Туда-сюда по 1 копейке. И так медленным сапом обойдет вверх. Паліва падаражэла 21 раз сёлета. Если так нужно правительству, значит это нужно. Самое галоўнае ў нашым жыцці, каб мы, беларусы, не баяліся пазбаўляцца ад сваіх страхаў. Як перастаць баяцца, даведаліся гарадзенскія дзеці і іхныя бацькі. Па ўсёй краіне ладзяцца пікеты, на якіх ідзе збор подпісаў за вылучэнне кандыдатаў у дэпутаты палаты прадстаўнікоў. Незалежныя прэтэндэнты выкарыстоўваюць гэтую магчымасць перадусім для таго, каб прыцягнуць увагу людзей да палітычных і сацыяльных праблемаў, а таксама збіраюць подпісы за развязанне пытанняў рознага ўзроўню. За вырашэнне праблему заслаўлі гэта якасць вады, гэта полігон, каб яго вынеслі за межы горада. А таксама... Які полігон? Ну, полігон адкіду бытавых. Ігор Лапкоў збірае подпісы, каб вылучыцца кандыдатам у дэпутаты ў Заслаўі і паралельна агітуе мясцовых падпісвацца пад зваротам да ўладаў, каб развязаць экалагічныя пытанні гораду. Я не маю ілюзій о тым, што незалежных кандыдатаў могуць браць у парламент, у палату прадстаўнікоў. Просто я лічу, што мы можам выкарыстоўваць гэту кампанію, каб размаўляць з людзьмі, распавядаць пра беларускую хрысціянскую дэмакратыю, распавядаць, што ёсць альтэрнатыва. Актывісты ж з аб'яднанай грамадзянскай партыі размаўляюць з мінакамі пра небяспеку інтэграцыі з Расіяй. Вот эта ползучая такая аннексия, она уже вызывает тревогу у всех. И, наверное, в конце концов, это может обернуться какими-то выступлениями, мне так кажется. За отставку министра эдукации Карпенки так само. И за поддержку кандидатов у депутаты наших. Подыходьте, ставьте подписи. Актывісты беларускай хрысціянскай дэмакратыі патрабуюць зменаў у сістэме адукацыі, абмяркоўваюць з людзьмі прычыны канфліктаў у школах ды шукаюць шляхі развязання гэтых праблемаў. За гэты час, што ён на пасадзе міністра, я не лічу, што было зроблена хоць штосьці, каб рэальна наша адукацыя яна магла канкураваць у свеце. Падручнікі старыя, метадычкі настаўнікі купляюць самі, фармуюць самі. Гэта можа паслужыць нейкім штуршком, таму што часта такія вось подпісы служаць менавіта таким сігналам для ўладаў, для прэзідэнта, што вось людзям не падабаецца. Але ён жа не хоча праблем. Магчыма, што-небудзь зменіцца. Улады ўважліва сочаць, каб падчас выбарчых пікетаў выступоўцы не закраналі грамадска-палітычных пытанняў. Гэтак старшыня выбарчай камісіі адной з акруг абвінаваціў пікетоўцаў у парушэнні заканадаўства. Не на пикете в поддержку на сбору подписей. Старшыня выбарчай камісіі паабяцаў выклікаць Надзею Гацак на паседжанне акруговай камісіі, дзе яна, імаверна, атрымае папярэджанне. На гэтым тыдні прынамсі 4 актывістам вынеслі папярэджанне. За 2 папярэджання выбарчая камісія можа не зарэгістраваць прэтэндэнтаў кандыдатаў у дэпутаты. Наста Каханович, Белсад. Такога кандыдата яшчэ не было. Фермер Юрый Ганцевич, які вылучаецца на парламенцкія выбары па гомельскай чыгуначнай акрузе, прыехаў на пікет трактарам. Перасесці з яго ў дэпутацкае крэсла змушае несправядлівасць дзяржавы. Президент везде говорит и по телевизору выступает: развивайте сельское хозяйство, развивайте агроусадьбы, издает для этого указы, но они не работают, эти указы. То есть они просто этими указами дурят голову нам. Сярод прапанову патэнцыйнага кандыдата упарадкаванне заканадаўства, якое дало палёгку малому бізнесу, у першую чаргу тым, хто працуе на зямлі. На сегодняшний день корову, даже вот человек хочет купить корову, негде ему пасить эту корову. Позабирали, все передали
колхозам все земли попередавали. Юрий Ганцевич з вёскі Пакалюбічы стаў вядомы пасля таго, як у сеціве з'явіўся ролик. На відэа фермер эмацыйна распавядае працаўніку ДАІ, што на ім зарэгістравана ажно 9 транспартавых сродкаў, і за кожны трэба плаціць вялізны дарожны збор. Я участвую в движении как бы на этих автомобилях, либо за топливо, которое я покупаю на заправке, и одновременно езжу на автомобиле. На YouTube-канале фермера гэты ролик прагледзелі больш за 250 тысяч чалавек. Большасць каментатараў падтрымала Юрыя, нязгоднага з гэткаю сістэмай аплаты дарожнага збору. Некаторыя прыйшлі падтрымаць фермера і сёння ўжо не віртуальна. С этого ролика как бы мы познакомились, говоря, с тем, что Юрий позицию выбирает такую гражданскую правильную, как мне кажется. Человек работает, трудится добросовестно. Значит, надо голосовать за него, поддерживать. Выборы уже прошли давно в администрации президента. Осталось голосование, никому не нужное. Многолюдна было і на перадвыбарчых пікетах у берасці. Падпісацца за прэтэндэнтаў на кандыдацтва, якія пратэстуюць супраць акумулятарнага заводу, збіраліся чэргі. Праўладныя пікеты такой увагаю выбарнікаў не карысталіся. Віталь Бабін, Белсат. Больш за 1500 беларусаў падпісаліся на сайце «Конституция Бел» супраць інтэграцыі з Расіяй. Ініцыятары кампаніі заяўляюць, што 8 снежня падчас падпісання дакументаў Лукашэнкам і Путіным можа адбыцца аншлюз Беларусі. Пресс-секретарь Эйсмонт говорит: нет, мы никогда не зайдем за красные флажки. Независимость – это святое. Я знаю, что она врет. Крутой. Какой-то там экономический министр, большой чиновник. Ромас, Макей. Все они врут про независимость нам. Пытанне незалежнасці гучыць і ў перадвыбарчай кампаніі. Любые интеграционные проекты должны быть направлены на укрепление суверенитета и независимости страны. Напярэдадні Олег Гайдукевич замяніў свайго бацьку Сергея Гайдукевича на пасадзе старшыні ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі. Блізкая да ўлады палітычная сіла выставіла 110 прэтэндэнтаў на дэпутацтва ў палаце прадстаўнікоў. Новы лідар кажа, што выступае і за адзіную Еўропу, і за інтэграцыю з Расіяй. Я сторонник интеграционных проектов, но ни в какие поглощения не верю. Партыя БНФ напярэдадні вылучыла 50 прэтэндэнтаў на дэпутацтва ў палаце прадстаўнікоў. Апазіцыйная сіла мае дзве мэты ўдзелу ў выбарчай кампаніі: інфармаванне насельніцтва пра пагрозу, якую нясе інтэграцыя, і мобілізацыя беларускага грамадства на абарону незалежнасці праз усе магчымыя формы. Не хоча жыць у саюзнай дзяржаве і абсалютная бальшыня апытаных Белсатам жыхароў сталіцы. Супасць, конечно, выступает, потому что, коли бы мы объединялись за сеть, тогда добра ничего не было. Дело в том, чтобы в кармане деньги были. И неважно, русские, российские рубли, белорусские доллары, евро. Главное, чтобы ты мог за эти деньги что-то купить. Беларусь повинна быть незалежной. Меня устраивает независимое белорусское государство. Тыя ж, хто не супраць хаўрусу з Расіяй, усё адно занепакоеныя палітыкаю Крамля. Я не против вообще союзной державы, но как бы, чтобы Путин был, нет, наверное. Мне кажется, беспорядка будет больше, если Путин придет. А мы уже живем в такой, если что. Уже Путин президент. А что, не президент он у нас? Не Путин, але і не Лукашенко, бо апошні не абаронца незалежнасці Беларусі. Он наворотил, он сам должен ответить. Но понимаете, вот здесь индивидуальная его ответственность, она, к сожалению, перекладывается на наши плечи. Ну, не он добыл нашу независимость, не он. И не ему ею торговать. А таму і адзін з лозунгаў кампаніі гучыць так: нічога пра нас без нас. Вітал Ціўчык, Белсат. Інтэграцыя пачынаецца з мовы. У Маскве пры прадстаўніцтве беларускага экзархату РПЦ адкрыліся курсы беларускай мовы. Як на іх будуць выкладаць? Доводить фундаментальные знания и учитывать специфику церковную, учитывая то, что, вот, допустим, знакомиться с переводами священного писания. На мінулым тыдні на арганізацыйныя заняткі прыйшлі 3 асобы. Сёння ж ахвотнікаў навучыцца размаўляць па-беларуску не знайшлося. Олег Жданаў, былы вайсковец, а цяпер выкладчык на курсах беларускай мовы, сказаць хоць пару словаў па-беларуску адмовіўся. Что касается меня, я больше, конечно, так вот себя отношу, больше к теоретикам. Набор на курсы працягваецца. Пашукалі і мы на московских вуліцах тых, хто хацеў бы вывучаць беларускую мову. Если у нас будет единое государство, будете учить белорусский язык? Нет, конечно. А почему? Потому что пускай русские учат. Я вообще против. Нет. А почему? Только русский. Нет. А почему? Я русский знаю, английский знаю.
А белорусский не хотите? Не. Белорусский язык будет жить, конечно, непременно. Мне кажется, что обязательно. Я бы выучила, потому что я увлекаюсь языками и хотела бы знать как можно больше языков. Для тых москвічоў, хто ўсё ж хоча засвоіць беларускую мову з царкоўным ухілам, дзверы ў праваслаўнай царкве Великопокутницы Ірыны, што месціцца на вуліцы Энгельса, будуць адчыненыя кожную нядзелю. Віталь Бабін, Белсат. Сёння сусветны дзень без аўтамабіля. Не абмінула гэтая падзея і Беларусь. Менская вуліца Кастрычніцкая ператварылася ў экалагічна прыязны цэнтр краіны. Канцэрты, конкурсы ды іншыя цікавінкі – всё з адной мэтаю – матываваць людзей всё часцей пакідаць свае аўты на паркінгу і абіраць іншыя, больш экалагічныя спосабы перамяшчэння. Аднак імпрэза на дзень без аўтамабіля, без вось гэтага аўтамабіля, сімвала сучаснай Беларусі, все-таки не абышлася. Сёння ў Менску усе аўтамабілісты маглі бясплатна карыстацца грамадскім транспартам. Дастаткова было паказаць пасведчанне кіроўцы ды тэхпашпарт на аўтамабіль. Ці паспрыяе гэта хоць на адзін дзень зніжэнню забруджвання паветра? Выкіды ад аўтамабіляў у паветра даюць каля 80% ад усіх выкідаў, я маю на ўвазе Менск. Забруджанае паветра – гэта адна з асноўных прычын, чаму людзі паміраюць не па натуральных прычынах. Ведаючы гэта, ці гатовыя беларусы адмовіцца ад перамяшчэння ўласнымі аўтамі? У нас маленький ребенок, поэтому мобильность должна быть очень большой, так как вот ездим в медицинский центр, ну и везде. Без автомобиля я не успела бы сделать столько, сколько я делаю с автомобилем. Цяпер у Беларусі налічваюць больш за 3 мільёны аўтамабіляў. То бок аўтам валодае кожны трэці жыхар нашай краіны. Але не толькі выкідамі шкодзяць машыны наваколлю. Апоны аўтамабіляў – гэта моцная крыніца мікрапластыку, які трапляе спачатку на апоны знашваюцца, да, і вось гэтыя часцінкі яны трапляюць часткова ў паветра, часткова яны праз ліўнёвыя рашоткі трапляюць менавіта проста ў нашыя рэкі, а потым у акіяны. Як сцвярджаюць адмыслоўцы, паступова ў Беларусі павялічваецца колькасць людзей, гатовых карыстацца двухколавым транспартам. Звычайна на вуліцах Менску можна сустрэць да 200 таварыстаў за гадзіну. У пікавыя моманты до 500. І гэты паказнік расце, не зважаючы на праблемы ў інфраструктуры. Зміцер Міцкевіч, Белсат. Ёсць сёння і яшчэ адна нагода пакінуць аўта на стаянцы. Уначы чарговы раз падаражэла паліва. Цяпер за літр 92-го бензіну давядзецца заплаціць рубель 57 копеек. 95-го на 10 копеек больш, за літр 98-го рубель 89 копеек. Кошт дызельнага паліва з сённяшняга дня рубель 67 копеек. По копейке, но это каждый день. То есть по результату, если человек ездит каждый день, то это будет ощущаться. Если так нужно правительству, значит это нужно, а народ потерпит. Если для дачи цели выезда, то неощутимо. А если на повседневные на работу и с работы, и на выезд, то, конечно, ощутимо будет. Поставлю машину, придется поставить, да. Буду экономить. А что делать, раз государство так считает нужным дорожать все время? Так вообще, конечно, это очень плохо. С пачатку года аўтамабільнае паліва ўжо падаражэла на 21 копейку за літр. Летась кошты на бензін падвышалі 27 разоў. Багаж при любым надвор'і. Святу, якое заканчвае цыкл вырошчвання ўраджаю, беларусы заўсёды надавалі вялікае значэнне. Традыцыю падтрымліваюць і цяпер. У музейным комплексе Дукорскі маёнтак. Ураджай сабраны, а значыць, наспела пара зладзіць абрад, каб не раз'юшыць вышэйшых сілаў і не наклікаць на ўсіх бяды. Свята-багаж прымеркаваная да збору ўраджаю, да першага запальвання хатняга агняню. Хатні агнень – гэта васковая свечка, якую ставяць у кашу з жыта. Захоўвалі яго цягам усяго года, каб той прыносіў у хату багацце і дабрабыт. Ёсць дажынкі, я думаю, што большасць ведае пра іх. Вось гэта свята збору менавіта збожжа, а гэта свята збору ўраджаю. Тут ужо адсвячаюць, што ўсё, абсалютна ўсё убралі з палёў і можна адпачываць. Цяпер не толькі вясковыя жыхары, але і гараджане ахвотна бяруць удзел у рэканструкцыі гэтага унікальнага абраду. Осень, очень все уныло, тоскливо. Здесь весело, люди радуются, наверное, тому, что все закончилось, и следующая весна будет лучше. Это наши предки, это с нами было, мы повинны захватить это все. Наверное, это очень хорошо. Надо соблюдать, наверное, старые традиции, чтобы осталось в памяти еще у детей. Кожны гость мог знайсці на фестывалі нешта даспадобы. Тут былі майстар-класы, кірмаш рамёстваў, спевы і танцы. Акрамя відовішчаў былі нацыянальныя стравы. Вельмі смачныя. Марыя Арцыбашева, Белсат.
самае галоўнае ў нашым жыцці, каб мы, беларусы, не баяліся пазбаўляцца ад сваіх страхаў. Вось. І тады жыццё стане лёгкім, цудоўным, усмешлівым. У кожнага свае страхі. Адзін з агульных для ўсіх дзяцей – візіт да стаматолага. Як не баяцца лячыць зубы, распавядае спектакль «Зубное шчасце». П'есу паказалі ў горадні. Вельмі баяўся доктара. Памятаю, у дзіцячым садку нас прывялі да этого стаматолага, і такі быў крык, такі быў лямант. І не мой крык лямант, а майго папярэдніка. Ён так тросся, як у гэтым крэсле, што я падышоў да тае крэсла, сам закрычаў і ўцёк. Цяпер лячыць зубы не балюча, даводзіць гісторыя ласуна Алесіка. Уначы, пакуль бацькі спалі, хлопчык забраўся ў лядоўню і адзін з'еў цэлы торт. Чакаць наступстваў доўга не давялося. На зубкі напаў карыес, ратавацца ад якога прыйшлося ў стаматолага. Павучальная гісторыя са шчаслівым канцом не пакінула гледачоў абыякавымі. Карас был смешным. Бурмашина, укол. Усе персонажи были вельмі смешные. Хацелася, каб дзеці больш размаўлялі на роднай мове, бо ў школе так мала гэтаму уделяецца внимание. Аўтар спектаклю і яго адзіны, не лічачы цацак і папяровых лялек, актор сцвярджае, трэба смела глядзець у будучыню, быць адкрытым і заўжды шырока усміхацца. Юлія Лабанова, Белсат.